сцерва, скандалістка, у яе месячныя. Прекрасная Ірина Новік. Яна імкнулася і не даімкнулася. Як яна занадта смела сябе паводзіць. І што? Там, дзе больш грошай, там больш мужчын. Яны сціснулі зубы, узялі гэтыя сумкі і пайшлі Піць водку, гледзячы ў рэшку. Усяго добрага, скацерці дорожка. Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Дочкі-маткі», без якога вы, напэўна, сумавалі. А калі не, то навошта вы ўвогуле ўключылі гэта відэа, я не разумею. Прывітанне. Насамрэч, дочкі-маткі вярнуліся, мы адпачылі летам, набраліся новых сіл і ідэй і гатовыя ізноў несці вам самае прыўкраснае, добрае і вечнае. І разумнае вы яшчэ забыліся, спадарыня Ірына. Я не абяцала несці разумнае, гэта твае словы. Добра, за разумнае сёння адказваю я, Дар'я Гардзейчык, а насупраць мяне Прыўкрасная Ірына Новік. І сёння мы, па-першае, хочам распавесці, чым мы тут займаліся, пакуль не записывалі гэты падкаст, а па-другое, пагаварыць пра жанчын ва ўладзе, таму што мы ў некаторай ступені таксама ва ўладзе. Я забылася сёння прынесці свайго бізуна, але калі б я яго ўзяла, тады б усе дакладна зразумелі, якая ў мяне ўлада. Я таксама не ўзяла з сабой, але ў мяне зараз ёсць дыплом, который мне ўручылі як жанчыне лідарцы у сваёй галіне журналістыкі. Гэта актывістка Наста Базар любіць расказваць пра тое, як ёй адна каліжанка сказала: «Наста, ну што ж ты так усе не имётся табе з твоёй сексуальнай арыентацыі, што табе дыплом лесбіянкі ўжо выдаць?» Вось, спадарня Ірына, у некаторых ступені вы атрымалі пацверджанне таго, што вы моцная жанчына і незалежная. Калі казаць пра мяне, за той час, пакуль спадарня Ірына стала сапраўднай лідаркай, я ўмудрылася адрэзаць трошкі пакроўнай поўсці, а яшчэ набыць сабе туфелькі. Вось такія туфелькі на абцасах. У іх нельга хадзіць абсалютна ніяк, таму што я не Кэрі Брэдшоу, а у іх толькі можна прыгожа сядзець і вось так цягнуць насочак. Вось, набыла я гэтыя туфелькі, калі ў мяне былі нейкія душэўныя церзанні. Ну, ведаеце, справа маладая. Вось, я набыла себе туфелькі і падумала, што чаго церзацца, калі жыццё прыўкраснае. Ну, табе зараз якраз шлях ва ўладу на такіх абцасах. Толькі ва ўладзе і сядзець. Ведаеце, на такіх абцасах, спадарня Ірына, ёсць рызыка ўпярэцца ў гэта самую сцеклянны паталок, у шкляную столю. Ведаеце вы пра такі тэрмін? Ой, яшчэ як ведаю, на жаль. Шкляная столя – гэта такі тэрмін, які азначае, што жанчыны да пэўнай ступені ў сваёй кар'еры даходзяць, а потым тут мусіць быць груката аб шкло, яны чамусьці падняцца не могуць па пэўных абставінах. Вось, напрыклад, калі я была малая і перыядычна ад часу да часу заходзіла ў Бераставіцкі раённы выканаўчы камітэт, мяне заўсёды здзіўляла, што там ты спаткаеш выключна цёценек. Вось тут цёценька, начальніца аддзела эканомікі цёценька, начальніца фінадзела цёценька, усяго цёценька, а ва главе райспалкому чамусьці дзядзенькі. Ведаеш, я бачыла гэта заўсёды, пачынаючы са школьных гадоў, бо дырэктар школы ў нас таксама быў дзядзенька да пэўнага часу, а завучам заўсёды была цёценька. І ў інстытуце, і у кіраўніцтве заўсёды гэта было так. І я так думаю, што такую сітуацыю, можа, тлумачылі збольшага такой нашай гендернай сацыялізацыі традыцыйнай, калі казалі, што мужчына гэта галава, а жанчына ж шыя, і ты ж не лезь наверх, там ты ж будь хітрая, ты ж вот этим мужчынам маніпулюй, каб ён там вот это ўсё такое самае прочае. Мне здаецца, вось гэта культура такая гендерная, дыскрымінацыйная, але кшталту яна як бы вось дзеля жанчын трэба прапусціць наперад мужчын. Яна вельмі доўга была ў такой пануючай, і гэта адзін з вынікаў. Ну, дарэчы, гэта тое, што я даволі часта чую ад прадстаўніц вашага пакалення, спадарня Ірына. Тыя, хто 70-х гадоў нараджэння, яны перыядычна кажуць пра тое, што ну трэба ж быць разумнейшай. Ну вось гэты хлопец, ну так, ён сябе неяк дзіўна паводзіць, але ты там зайдзі неяк з боку, з тылу, там штосьці праманіпулюй. Хаця насамрэч я сяджу і думаю, а навошта мне ўвогуле хлопец, які ад пачатку сябе дзіўна паводзіць? Ну так, калі шчыра разабрацца, але не, нам трэба знайсці нейкага дзіўнага хлопца і вакол яго вадзіць карагоды. Таксама як з начальствам. Між іншым, некаторыя недасведчаныя людзі кажуць, што ў Савецкім Саюзе было ж гендерная роўнасць увогуле. Спадарня Ірына, вы там бачылі тую гендерную роўнасць? Ну, слухай, яна, конечно, дэкларавалася.
развалілася. Слова такога не было. Словы гэтыя прыйшлі значна пазней, там ужо у нулявых дзеся, там вот паміж нулявымі і дзесятымі, але у Саюзе за Саветамі кшталту была гендерная роўнасць. Кшталту жанчынам далі права працаваць, рэвалюцыя дала такое права, але як бы пра гэта гаварылі ў голас і моцна, а пра тое, што ў жанчын з'явілася падвойная, то і патройная нагрузка, неяк так замоўчвалі. Нібыта, вось гэта ваша права, а вось гэта ваш святы абавязак. Там гадаваць дзяцей, сустракаць мужа, варыць есці. І ніхто не думаў, што гэта ўсё робіцца пасля такой самай 8-гадзінавай работы, як у таго самага мужа. То бок ты ад пачатку на заводзе працуеш як вол. Яшчэ раней, ты ўстаеш у 4 гадзіны, гатуеш сняданак, абед і вячэру для ўсёй сям'і, пад гімн, так. Потым муж спакойна едзе на работу, а ты бяжыш у садок, потым галопам скачаш на тую самую работу, потым муж спакойна едзе з работы, а ты галопам скачаш па магазінам і за дзіцёнышам, і потым трэба паспець абагнаць мужа, прыбегчы дадому, разагрэць вячэру, как это там? Я гаспадыня. Я гаспадыня, прыгожая, да, сустрэць с усмешкай і даць чалавеку расслабіцца пасля цяжкай работы. Вось так. Ну ён ж стаміўся, бедны, адназначна, правда? вообще. Тут яшчэ трэба сказаць, што ўсякая абшчэсственно палезная нагрузка таксама ж клалася на жанчын. Хто будзе сценгазету рысаваць, хто будзе суботнік арганізоўваць, яшчэ штосьці. Ты ж таксама, у нас жа хлопчыкі, яны пензаль у руках трымаць не могуць. Ім даволі цяжка, як бы без шыі-то маляваць. Так. Яны занятыя былі тым мысленнем глобальным. А такімі дробязямі... Ну і што, шмат намыслілі? Ну, як бачыш. Аж савок разваліўся. Нам на радасць. Так. Але ў мяне вялікае пытанне, ці змянілася моцна сітуацыя ў 90-е, таму што, як быццам бы, добра, Савецкі Саюз разваліўся, аковы цяжкія палі, і што? Слухай, калі вось на пабытовым узроўні браць, я вельмі добра помню той час, як трагедыю для многіх мужчын. Я реально карцінкай памятаю, як гэта было, бо у мужчын у многіх кар'ера просто развалілася. То бок быў нейкі завод, там было шмат нейкіх начальнікаў аддзелаў, кіраўнікоў чаго-небудзь там, творчых груп, таго-сяго, а потым все гэтыя заводы ляснулі, і все гэтыя начальнікі засталіся без крэслаў пад адным месцам. І вось гэтыя начальнікі у фрустрацыі, яны проста ляглі дома на канапы і ўставіліся ў столі. То бок я не ведаю, што рабіць. То бок у мяне выбілі зямлю з-пад ног. Было вось такое. З жанчынамі здарылася тое самае. Але гэтыя жанчыны што рабілі? Яны такія, ой-ой, ва ўсіх выбіла зямлю з-пад ног, окей, а ў мяне галодныя дзеці. І што яны рабілі? Яны бралі тыя калячастыя сумкі і пхаліся хто на Польшчу, хто на Турцыю, хто яшчэ куды. І як бы мужчыны не ішлі чаму? Яны страцілі сацыяльны статус. То бок я быў начальнікам, і я на нешта меншае ўжо не згаджуся. Вельмі многія, я літаральна людзей узгадваю, которые не змаглі перажыць спакойна гэтую страту сацыяльнага статусу. А жанчыны, яны як бы, так, значит так. Яны сціснулі зубы, узялі гэтыя сумкі і пайшлі карміць сям'ю, хто як мог. Тут яшчэ да пытання ідэнтычнасці, напэўна, што ў мужчын, як быццам бы акрамя таго, што я начальнік, нічога і не было, таму што бацька, які ты бацька, ты тое дзіцё раз на тыдзень, дай Бог, калі бачыш. Я муж, які ты к чортавай маці муж, господі, ты пасля працы бухаеш са сваімі друганамі за гаражамі. Як бы быць бацькам было непрэстыжна. Як бы бацька это такая фігура даволі сімвалічная была. Да, намінальная. Як бы ён трэба, каб быў, але это так, не мужчынская справа, а пялюшкі нейкія, там ці цацкі, ці яшчэ што-небудзь, неяк так. Дамашку рабіць з дзецьмі. Зразумела, як быццам бы пра хобі, пра якія хобі можа весціся гаворка, рыбалоўства з тымі ж друганамі, з якімі п'юць за гаражамі. І атрымліваецца, што ў жанчын як быццам бы шмат ідэнтычнасці. Я і маці, я і жонка, я і супрацоўніца, я і выдатная дачка, я і гаспадыня, я і то, я і сё, я і сяброўка. І як быццам бы, страцілі адну ідэнтычнасць. Нічога, вось колькі маем.
Ну так. Ну і зноў жа жанчын, дзяўчат іх жа вучылі, не высоўвайся там, дай мужу там слова, глядзі, каб ён быў сябе добра адчуваў. То бок вось гэтая работа, вялізная работа па клопату, яна заўсёды ляжала як абавязак такі вось. Ты абавязана, там, ты у першую чаргу маць і жонка, да? І выхавальніца, і настаўніца, і псіхатэрапеўтка, калі трэба. А тое, што ў цябе кар'ера не склалася, это вообще не бяда. Так вось. Ну, хаця, з іншага боку, калі ты, ну, уж зусім у працы ніякая, то што это такое, пагразла ў быце? Не, ну, это ўсё... да, ну, павінна, то бок працаваць, але не высоўвацца. То бок праца — это праца, але не высоўвайся моцна. Ну, так таму што это галава мусіць высоўвацца, а толькі вот так вот рабіць. Там у нас шкляная столь, там мы упіраліся. Спадарыня Ірына, ці памятаеце, вы быў такі Верхоўны Савет, які аднапалатны парламент быў такі ў Беларусі, ён нават абіраўся. Як вы думаеце, у апошнім 13-го склікання, колькі было адсоткаў жанчын? Я памятаю, што там гэтая колькасць імкнулася да нуля. Насамрэч, не да нуля. Яна імкнулася да некалькіх дзясяткаў, 4,5%. Яна імкнулася і не даімкнулася. Гэта да пытання таго, што сапраўды нават калі, ну ўсё, аковы цяжкія палі, давайце, ідзіце, атрымліваецца, што ў сілу розных абставін у нас все адно ўсе пасады займаюць мужчыны, ганаровыя. Ну, вось я думаю, гэта якраз таму, што жанчынам у той час, калі гэтыя аковы палі, было не да палітыкі. Яны паехалі з сумкамі карміць сям'ю. Абсалютна дакладна. І калі муж раптам вырашыў, што ўсё, я дэпутат, я тут балатуюся, яна такая, ой, блин, ну ўсё, ну што зрабіць? Ну, значыць, цяпер я адна буду сям'ю карміць, ён там недзе будзе ў Мінску, дай Бог, калі выйграе тыя выбары, якія ўвогуле выбары, тут 3 дзяцей, тут школа, тут это не заплачана. Атрымліваецца, што менавіта так. З аднаго боку сацыяльныя абставіны, сацыяльна-эканамічныя, з іншага боку гэта ўсе ўнушэнні, усе гэтыя ўсталёўкі пра тое, што не высоўвайся. Ну, такія традыцыйныя штукі. Якая з цябе дэпутатка? Няхай твой муж будзе дэпутатам, это так. Ну, як бы, калі казаць пра шкляную столь, то жанчын як бы заахвочвалі да удзелу, да росту, да пэўнай ступені. Вось як ты сказала, што жанчыне было прыстойна быць нумар 2. То бок як за мужам, таксама і за начальнікам, замесціцелем, намеснікам, вось такім. Вось гэта як бы, а далей ужо было непрастыжна. І я ведаю шмат начальнікаў, которые такія былі прекрасныя дэкаратыўныя начальнікі, мужчыны, на которых працавалі там па 2, па 3 замы жанчыны, которые ну реально вкалывалі просто. Я успоминаю одно з прац маёй маці, да якой я увесь час хадзіла на працу, бо я была малая і вельмі цікаўская. Дык вось у іх там была такая Вера Рыгор'еўна, Вела Глігольевна, я яе называла, канешне, і яна займала пасаду не то бухгалтаркі, не то эканамісткі, а муж яе быў начальнікам усяе гэтай канторы. Дык вось муж акурат там быў вельмі намінальны. Ён такі сабе сядзеў ціхонечка ў кабінеціку, трэба было там да яго несці бумажкі падпісваць нейкія. А вось Вела Глігольевна, вось яна была рэальна той жанчынай, якая кіравала ўсім. Значыць, это была такая маштабная асоба з сірэневымі ценямі на веках. І вось яна абсалютна, яна хадзіла выключна на абцасах, і значыць, яна заходзіла і сваім грамагласным голасам штосьці там казала. Хаця, казалася б, яна адказвала толькі за фінансы, а па сутнасці кіравала ўсёй гэтай багадзельняй. Ну, вось яна была той нябачнай часткай айсберга, той шыяй, которая вось на вяршыні атрымала такую чыста дэкаратыўную галаву. Ну, шыя, а потым падвышаны ўсе гэтыя пенсіі, сацыяльныя выплаты, і ўсё астатняе, ўсё адно ж дастаюцца законнаму супругу. Ну так. На жаль, ніхто не думаў, што будзе з жанчынай, калі раптам гэты законны супруг возьме і памрэ раней, чым планавалася ў сям'і. А тут трэба заўважыць, што супругі маюць тэндэнцыю даволі рана сыходзіць з жыцця. І да тых падвышаных пенсій ўсё адно не дажываць, таму... Ну, таму так. Аднак давайце з вамі пагаворым пра сучаснасць, таму што калі палічыць, напрыклад, колькі жанчын-рэктарак у нашых шаноўных універсітэтах, вось мы з вамі адну нават асабіста ведаем. Тая самая асоба, якая не дрогнуўшай рукой падпісвала загад пра маё адлічэнне за неуспеваемасць сярэднім балам 9 роўна. Которая нядаўна дактарскую дысертацыю абараніла нават. Ну, я думаю, там па тэме нешта кшталту сільная і працвітаючая Беларусь ва ўніверсітэце Янкі Купалы
Ну, я не ўзгадаю ўзятым тэму, я не факультэце. ўзгадаю тэму, але абаранілася. Так. А цяпер яна доктарка. Мы кажам пра яшчэ адну спадарню Ірыну, якая ачаляе адзін вядомы гродзенскі універсітэт. А насамрэч, акрамя спадарні Ірыны, тых самых рэктарак у нас раз-два абчуўся. Я намагалася палічыць, але ў сувязі з тым, што нас тут недавно закрылі адзін прыватны універсітэт, закрылі адзін прыватны інстытут, то палічыць стала складаней, але так каля 5 жанчын-рэктарак на 50 вышэйшых устаноў. І прычым спадарня Ірына, якая ўзначальвае адзін з вядомых беларускіх вузаў, гэта, я б сказала, адзіная рэктарка, якая ўзначальвае нейкі непрофільны вуз, таму што часцей за ўсё, калі жанчына-рэктарка, то гэта Беларуская акадэмія мастацтваў, інстытут культуры, лінгвістычны універсітэт, то бок вось усе гэтыя спецыяльнасці, якія, значыць, дзевачка можа. Вось гэтыя дзевачкі ідуць на філфак, дзевачкі ідуць на акторскі, а хлопчыкі ідуць на матфак, хлопчыкі будуць праграмістамі. І слухай, вось я б яшчэ хацела адно значэнне ўзгадаць з нагоды таго, што зараз жанчыны на такіх пазіцыях з'яўляюцца, гэта ледзяная горка. Вось была шкляная столь, дзе жанчыны разбіваюць альбо не могуць разбіць яе сваёй галавой, а ёсць яшчэ ледзяная горка. Я маю на ўвазе з'яву, калі у рызыкоўных, у крытычных умовах жанчыне даюць магчымасць нешта ўзначаліць. Як бы там, дзе няма шансаў на выйгрыш, альбо іх вельмі мала. І тады вось як крызісны менеджер жанчыне можна. Тады яна можа прыйсці, жалезнай рукой нешта там узяць, выкруціць, зрабіць непапулярныя нейкія змены, на яе ўсе тыя памыі выльюцца, і калі ёй пашанцуе, ну окей, маладзец. Але калі не пашанцуе, то яе чакае ледзяная горка, па которой яна скаціцца туды, куды мужчына скаціцца не захоча. І вось гэта з'ява таксама. А вось зараз мы назіраем, як з'явіліся некаторыя жанчыны, выйшлі ў медыйнае поле ў розных галінах. Як бы таму проста, што мужчыны не хочуць рызыкаваць. Скажыце, спадарня Ірына, як чалавек, якая працуе ў медыа, ужо не першы год, скажам так, трошкі больш за 2 гады. Чуть-чуть. Скажыце, калі ласка, вось па тым, што вы назіраеце менавіта ў медыа, галоўныя рэдактары, гэта ўсё ж такі з большасці рэдактары, ці рэдактаркі таксама трапляюцца? Ёсць і рэдактаркі. Падлічыць, ну тут яшчэ ведаеш як, трэба ж лічыць рэдактары галоўныя і дырэктары, як бы умоўна. То в прынцыпе, гендерны баланс у кіраўніцтве плюс-мінус ёсць. Ну, там, каля 50, там, вось, тое апошняе даследаванне, што цытавалі на канферэнцыі пра жанчыны медыа, яно якраз паказала прыкладны гендерны баланс у кіраўніцтве. 50 на 50, але зноў жа мне складана казаць як спажывальніцы, таму што я ўнутры гэтай тусовкі, я ўсіх ведаю, але ад часу да часу у некаторых назіральніц вонкавых складаецца ўражанне, што так а дзе гэтыя галоўныя рэдактаркі, а дзе тыя журналісткі, мы бачым толькі вось гэтых мужчын, якія сядзяць за сваімі мікрафонамі ўжо 20 год, і мы іх усе гэтыя 20 год бачым, а дзяўчынкі-то дзе? Дзе дзяўчынкі-то? Ну, справа ў тым, што не заўсёды жанчыны на кіруючых пасадах хочуць свяціцца. І гэта таксама звязана альбо з бяспекай, альбо з неўпэўненасцю, альбо, як бы не прынята, з нейкімі ўласнымі такімі асабістымі падыходамі. То бок яны ёсць, але яны не заўсёды публічныя персоны. Мы з вами, спадарня Ірына, яшчэ асобна будзем казаць пра ўсе гэтыя эйджыскія штучкі, але што я заўважаю, пра хлопцаў майго ўзросту звычайна кажуць, які ён малады, амбіцыйны і таленавіты, трэба ж які, давай, няхай будзе Ярык, давай, Ярык, мачы. А пра мяне звычайна кажуць, яна што пра сябе возамніла? Яна што такая дзерзкая? Борзая, да? Што гэта адбываецца ўвогуле такое? Вось таму што у мужчын гэта амбіцыі, а ў жанчын гэта прыдур. Ну, мяне часам пытаюцца, што ты там за дзяўчаты такія, што там за дзяўчына такая, ці ты яе ведаеш, неяк яна занадта смела сябе паводзіць. Ну, я тады тлумачу, што гэта моя калежанка такая-то, яна робіць такі-то круты праект, і цалкам мае права выказаць сваю пазіцыю вось такім тонам і такім голасам, якім вось вы пачулі, і няма то чаго дзівіцца.
І вось гэта, дарэчы, таксама такі момант, што калі мужчына штосьці гучна заяўляе, гэта абсалютна нармальна. Уключаем любую публічную канферэнцыю, там абавязкова знойдзецца які-небудзь мужчына-скандаліст, які як выйдзе, да як скажа, да ўсіх разаблачыць, да ўсе спужаліся. А калі жанчына штосьці намагаецца заявіць, то і кажуць: стерва, скандалістка, у яе месячныя. Часам пасля нейкіх такіх гучных выступаў альбо такіх дэбатаў вострых жанчыны, ну так да мяне каляжанкі падходзяць і кажуць: ну слухай, там я не вельмі была такой вострай, ой, все запомнілі, все будуць казаць цяпер, што я якая-нибудь там неўраўнаважаная, што я занадта эмацыйная. Ну то бок праўда, жанчыны адчуваюць вось гэты ціск, калі любое больш яркае праяўленне эмоцый ставіцца ім у мінус, то бок адразу паварочваецца супраць іх. Хаця, ну, каляжанку, которая у мяне пыталася, я супакойвала, кажу: слухай, я 20 гадоў стаяла за кафедрай, я табе зуб даю, што людзі не памятаюць больш, чым 7% таго, што ты сказала. Ну просто вот трэба, не ведаю, на галаве пастаяць, там, не ведаю, шабляй памахаць, каб запомнілі што-небудзь больш, і то не факт. Ну, як бы, на жаль, это вось так, але жанчыны настолькі моцна перажываюць за гэтага, што, магчыма, і гэта ёсць адна з прычынаў, чаму не хочуць выходзіць у публічнае поле, бо яны шмат на сабе нясуць і яшчэ не хочуць несці вось гэты цяжар знешняй ацэнкі. Так, не хочацца казаць банальнасці, але вось гэта, што ў нас жанчыны як быццам бы больш эмацыйныя, чым мужчыны, хаця я не ведала ні адной жанчыны, якая пасля спрэчкі, сваркі са сваім партнёрам пайшла біць кулакі аб сцяну да крыві, піць водку, гледзячы ў рэчку недзе ўночы, хадзіць па гораду цэлы дзень, штосьці там з таксістамі размаўляць задушэўныя размовы, які яе партнёр не меў рацыю, які ён увогуле нехарошы чалавек, і потым спазніцца на працу, прыйсці, значыць, з гэтым амбрэ пасля прыняцця спірту і потым заявіць, што жыццё жорсткае, і ўсе скажуць: ну, у чалавека сапраўды цяжкі эмацыйны стан, складаная сітуацыя і ўсё астатняе. А мужчыны могуць сабе дазволіць. Прямо так захотелось, но вот как-то что-то печень не советует. А вот так захотелось, прям прийти в коворкинг с таким амбре. Ой. Но я просто да таго, што вось гэтыя эмацыйныя рэчы, Ну, і так, ўсе гэтыя так, імпульсіўныя да. ўчынкі сабе мужчыны дазваляюць і толькі так. А мы ўвесь час ходзім такія: як бы тут чаго не сказаць, каб не падумалі, што я гістарычка, як бы тут не расплакацца, то буду сказаць, Ну што я так, гістарычка. ну так. А вось да пытання, чаму рэктаркамі вузаў, калі жанчыны становяцца, то часцей за ўсё гэта ўсё акадэмія мастацтва, інстытут культуры, штосьці такое, як быццам бы жанчынам нармальна адказваць за культуру і сацыялку, а за эканоміку і міжнародныя зносіны зноў жа мы будзем адказваць мужчыны. Ну, мне здаецца, там, дзе больш грошай, там больш мужчын. Ну, такая вельмі простае назіранне жыццёвае. Я думала, зноў жа, гэта таму, што калі вы займаецеся культурай, там можна пабыць гістарычкай. А ў нашых гэтых фінтех справах это вам не это. Ну, слухай, я памятаю той час, калі IT, вось тое, дзе пачыналася IT, было абсалютна жаночай справай. Гэта ў той час, калі камп'ютары былі вялікія, і, можа, ты памятаеш, у Гродні ў нашым любімым было некалькі такіх фонтанаў у цэнтры горада, у тым ліку, і я за здзіўленнем даведалася ў свой час, што гэтыя фонтаны былі патрэбны, каб ахалоджваць электронна-вылічальныя машыны, разумееш, так? Вось дзе-то там на скрыжаванні Горкага, і што там яшчэ, вот памятаеш гэты будынак, да? Там сядзелі адныя дзяўчаты, вот яны былі нейкімі там математиками, не ведаю, электронікамі, кем там яшчэ. Вось, грошай там не было. Як толькі у IT-галіне з'явіліся грошы, жанчын адтуль выціснулі просто нібыта іх там і не было зусім. Ну так, заходзіш на радыёхвалі, адні жанчыны, як толькі з'яўляюцца грошы, просто праходзяць хлопчыкі вельмі галантныя, збіраюць рэчы дзяўчынак, падносяць ім партфельчыкі акурат да прыпынку і кажуць: усяго добрага, скацерці дарожка. Дзіўна насамрэч, як патрыархат і капіталізм цесна звязаныя паміж сабою і як яны адно аднаго пакрываюць. Таму што вось за гэтым, сапраўды, да ты просто гістарычка, ты нічога не разумееш там, ці мы просто фізіялагічна так збудаваныя, Богам створаныя, што мы тут больш разбіраемся ў чымсьці, стаіць просто сквапнасць і прага грошай. Адназначна, конечно. Як бы тое, што жанчыну спрабуюць увесь час паслаць на кухню, гэта для таго, каб было каму абслугоўваць мужчыну, который нешта робіць. Ну, як бы гэта той самы стаханаўскі падыход, который так прасоўвалі ў Савецкім Саюзе, то бок падзяленне працы. Але так получылася, што гістарычна у нас атрымалася не падзяленне працы, а двайная нагрузка на жанчын.
Зараз я подумала про правы паварот. Недавно таксама мела размову са спадарыняй Ірыны Сідорскай. Вось я штосьці заўважаю, усе спадарыні Ірыны, яны нейкія вельмі выбітныя. Не заўсёды ў добрым сэнсе, але на іх прям хочацца звярнуць увагу. Так вось, спадарыня Ірыны Сідорская сказала фантастычную фразу про тое, што я заўсёды думала, што я цэнтрыстка, але паглядзеўшы на ўсіх гэтых правых, я зразумела, што я ўсё ж такі левачка. Разумееце, вось гэты правы пераход у існаванне якога шмат хто не верыць, але сапраўды ён адбыўся, калі там 20 год таму, 30 год таму нікому не прыходзіла аспрэчваць тое, што гендерная роўнасць гэта каштоўнасць і гэта тое, да чаго трэба імкнуцца, што неабароненым стратам сацыяльным трэба дапамагаць, іх трэба абараняць і ўсё астатняе. Гэта нават не быў прадмет для дыскусіі. Зараз мы па ўсім свеце бачым, што навошта нам гэты фемінізм, давайце забаронім аборты, давайце адбярэм усе сацыяльныя страхаванні ўсяго, давайце забаронім мігрантам міграваць і ўсё астатняе. І у мяне такое адчуванне, што як толькі мужчыны сообразілі, што штосьці тут левая ідэя пачынае увасабляцца, і жанчыны пачынаюць зарабляць трошкі больш, а мужчыны суадносна чуюць трошкі менш, і такі так, опа, мабілізаваліся, і ўсё, і правы паварот. Я так думаю, што зараз у нас ёсць пэўны рэсурс гэтаму супрацьстаяць. Не так шмат рэсурсаў увогуле ў свеце ёсць, каб свет мог адмовіцца ад жаночага ўдзелу. А жанчыны зараз не такія наіўныя, як былі яшчэ гадоў 20-30 таму, і яны ўжо не згодныя працаваць на тых умовах, которые ім прапануе патрыархат. І яны ўжо кажуць, мы таксама маем права голасу, мы маем права на нейкія грошы, мы маем права на правы, на рэсурсы, і ўвогуле мы людзі, а не проста упрыгожванне вашага калектыва. Тут трэба заўважыць, што калі мы ўжо так падзяляем вельмі ўмоўна, што сферы, дзе пасвяцца грошы, яны як бы мужчынскія ў нашым свеце, а сферы, якія пра некамерцыйныя арганізацыі сацыялку, яны як бы жаночыя, то заўважым, што нават усе гэтыя НК, яны нейкія добрыя і файныя практыкі намагаюцца пераняць у бізнеса, у гэтых усіх карпарацый. Штосьці там яны намагаюцца ў фандрайзінг, штосьці там пра баланс працы і адпачынку, штосьці там пра нейкае сацыяльнае забеспячэнне, хаця аб гэтым раней куры не шапталі. І атрымліваецца, што ўсё ж такі так, усё ж такі жанчыны пераймаюць найлепшыя практыкі ў мужчын і адмаўляюцца ад найгоршых практык, з чым мы іх і віншуем. Ну так, і гэта вельмі важна, бо бясплатная праца, яна прыводзіць да выпальвання. І я думаю, таксама тое, што жанчыны раней рабілі бясплатную працу, вельмі шмат іх і спаліла. Асабліва тых жанчын, которые так званае сэндвіч-пакаленне, которое глядзела адначасова дзяцей малых і бацькоў, которые старэлі і страчвалі сілу і яшчэ адначасова працавалі. Ну, то іх не было ўжо на некую творчую рэалізацыю, ні сілаў, ні часу, ні магчымасцяў, нічога. І заўважым вельмі часта не толькі сваіх бацькоў, але яшчэ і бацькоў свайго мужа і ўсіх навакольных, калі была такая патрэба. А калі пагаварыць менавіта пра камерцыйныя ўсякія штукі, спадарыня Ірына, колькі жанчын бізнесоўцаў беларусак вы зараз дасце рады ўспомніць? Ніколькі. Прабач, Даша, ну вот так прям каб вось ярка, і каб мне захацелася ўзгадаць гэта імя, ну не, няма нікога. Я вспоминаю нейкія гродзенскія бізнесы. Я памятаю дзяўчыну, напэўна, можна назваць бізнесоўцай, яркую блогерку, якая рабіла і працягвае рабіць усякія агляды на усялякае ў Гродні. Ну, можна, напэўна, сказаць, што гэта такі файны медыйны вобраз. Я ўспамінаю некаторых жанчын, якія працавалі ў карпарацыях на даволі высокіх пасадах, як то маркетынг-менеджерка, штосьці такое, ну, зноў жа ўсё нейкае каля гуманітарнае. А такога, каб гэта быў менавіта бізнес, вось у традыцыйным нашым разуменні, кавярня, банк, нейкая IT-кантора, от не памятаю.
Ну, окей, ты мяне вярнула з неба на зямлю, ты калі сказала пра жанчыну бізнесе, мне чамусьці так адразу аб'ём карпорацыі Google якой-небудзь узгадаўся, і я такая, все, пуста, няма. А пра Гродно, калі ты загаварыла, то у Гродні я ведаю, я просто я забылася, што яны бізнесменкі, гэтыя дзяўчаты, мае знаёмыя, ёлкі-палкі. Так, я ведаю дзяўчат, которые кіруюць которые стварылі і кіруюць уласнымі кампаніямі, не буду іх называць, таму што... Зразумела. Таму што яны нам не заплацілі за рэкламу, бо заплаціць, тады адразу. Так, дакладна. Я ведаю дзяўчыну маладую, прыкладна твайго веку, плюс-мінус там пару гадоў, у которой уласная кавярня. Я ведаю дзяўчыну, которая сама сваю справу пачала вось, і робіць яе вельмі добра на міжнародным проста ўзроўні. Я ведаю жанчыну, которая у вялікай карпорацыі сусветнай працавала кіраўнічкай аднаго з аддзелаў, то бок, в прынцыпе, ёсць жанчына ў бізнесе. Але бачу, нават я іх не бачу. То бок я звыкла так, мой фокус нідзе не там увагі аказаўся. А вось я вам скажу чаму, таму што мужчына не саромецца казаць, я бізнесмен, нават калі ў яго, як это, кропка на рынку паўднёвы, і ён там прадае турэцкія джинсы, ці што зараз прадаюць на рынку паўднёвым, як я даўно там не была. А жанчына, ну, мяне тут так немножко, я тут штосьці раблю, ну, як бы, да, оборот кампаніі $1 мільён, штомесячна, ну, я тут это, з краешку пасяджу. Слухай, гэта праўда, вось такое стаўленне да сябе, як да нечага другаснага, яно настолькі вострая. Я за сабой заўважаю. Вось гэты дыплом мне уручылі, я такая умоўна, это ж, просто дыплом, потом думаю, ёлкі-палкі, ну што ты робіш, да, ну што ты вот это самае, да. І я шчыра табе скажу, я сёння выклала ў соседкі дыплом і сказала, я маладзец, дзякую усім, хто заўважыў, і раскажыце мне таксама пра свае поспехі, дзяўчаты, бо гэта важна заўважаць, фіксаваць свае перамогі, свае вось нейкія высокія якасці. Дакладна, таму што калі мы не будзем фіксаваць нашы перамогі, гэтыя хлопцы зафіксуюць нам рукі, ногі і прымусіць рабіць то, што яны хочуць. А мы такое не прыемлем, разве што ў рамках гульні, дзе ўсе на гэта пагадзіліся. Спадарыня Ірына, правакацыйнае пытанне. А можа так і трэба? У сэнсе, што, а можа быць, усё ж такі, раз уж мы такія, мы ж сапраўды дзяцей нараджаем, хлопцы-то дзяцей не нараджаюць пакуль што. Нам жа сапраўды там трэба пакуль вынасіць, пакуль нарадзіць, пакуль грудзю пакарміць, гэта ўсё. Да, потым, ладно, так ужо склалася, што дзеці там больш да маці прывязаны. Можа, яно так і варта працягваць, каб мужчыны там займалі пасады, то мы тут з краешку пасядзім. У нас жа тут яшчэ справа ёсць. Давай тады я таксама правакацыйна табе скажу, давай падумаем пра мужчын. Яны там бедныя няшчасныя, пашуць як коні на сваёй рабоце, потым маладымі паміраюць. Так давайте мы трошкі зробім ім лягчэй, падзелімся давайте. Мы возьмем на сябе трошкі гэтай вытворчай працы, каб мужчынам было лягчэй, выключна ад гэтага, каб яны не паміралі маладымі, каб яны жылі даўжэй, бо яны нам патрэбныя ў сталым веку таксама. І мы трошкі падзелімся тым, што дае жыццёвыя сілы, то бок клопатам аб дзецях, гэтых кветках жыцця, аб іх родненькіх дзетачках. Хай яны пабудуць з дзетачкамі трошкі, да, адпачнуць душою, як бы прыблізіцца да зямлі, пабачаць, як гэтыя кветкі растуць і чым яны там угнойваюцца, як гэта пахне. Вось. Хай мужчыны трохі, хаця раз на тыдзень, што-небудзь прыгатуюць для сям'і. Гэта такі антыстрэс. Я як кухарка. Ай, водар. Неперадавальны. Амаль прафесійная, гэта кажу шчыра, я вельмі гатова падзяліцца, я ведаю, як мужчынам прыемна, калі іх хваляць нават за кубак заваранай кавы добрай, там, ці за які-небудзь буцерброд, ці яшчэ за што-небудзь. Чаму б мы з мужчынамі гэтым не падзяліцца? І тады яны будуць даўжэй жыць, праўда? Спадарыня Ірына, вось ён сакрэт спрадвечнага жыцця, у падзеле працы. І я думаю, акрамя ўсяго гэтага, я яшчэ гатова з хлопцамі падзяліцца манікюрамі, педыкюрамі, таму што, насамрэч, каб не наш патрыархальны свет і вось гэтыя стандарты прыгажосці, напэўна, я б хадзіла на манікюр не 2 разы на месяц, а толькі 1. Вось, і таму давайце дзяліцца. Значыць, сёння я іду, а заўтра ідзе хлопчык і робіць сабе пазнагаточкі. Слухай, я яшчэ нават гатовая падзяліцца з мужчынамі ўсімі вось гэтымі медыцынскімі штукамі, а таксама масажамі. І я нават гатовая, калі б там раз на які-небудзь, не ведаю, тыдзень мы б хадзілі разам на масажы, там пакуль якія-небудзь 2 спецыялісты што-небудзь там са спінкамі, з ручкамі, ножкамі робяць, мы б маглі абмяркоўваць якія-небудзь прыгожыя
праблемы нашыя, пытанні агульныя, так пагаварыць. Альбо там пакуль педикюрчык робяць, можна таксама разам пасядзець, пашчебетаць, там абмеркаваць нешта, каб час не губляць. Дакладна, но але тут яшчэ трэба сказаць, што гэта ўсе практыкі клопату пра прыгажосць, яны то, канешне, патрыархальны канструкт, але з нашага боку гэта такі час, калі мы можам паміж намі дзевачкамі пасядзець і абмеркаваць усё. Насамрэч, была ў мяне ў Гродні парикмахерка. І гэта быў рэальна інфармацыйны цэнтр горада. Не выданне «Грудна лайф» пра ўсё і павазе да апошняга, а мая парикмахерка. Окей. Я прыязджала туды раз на пэўную колькасць месяцаў, пастрыгчы валасы, і Оля выдавала мне ўсю інфармацыю. Хто жаніўся, хто развёўся, хто дзе вучыцца, у каго з кім якія сексуальныя стасункі, у каго куды дзеці паступілі. Наконт таго, што палітыка, эканоміка, вось лепей за таксістаў і сантэхнікаў у гэтым разбіраюцца толькі парикмахеркі. Таму што што? Таму што яны непасрэдна страгуць бабло і людзей, якія гэтае самае бабло вытвараюць. Ну, менавіта праз гэта варта мець дачыненні з майстрыцамі па манікюры, з дзевачкамі, якія робяць лазерныя дэпіляцыі, гэта ўвогуле найбліжэйшыя нашыя калежанкі. Так. Амаль інтымныя такія сувязі ў нас з імі. Ну, хаця я была б не супраць, каб хлопцы таксама пачалі хадзіць на лазерныя эпіляцыі. І, магчыма, яны б сталі ад гэтага больш прыемныя устасаванні і выкарыстанні. Ну, я б хаця б пачала з таго, каб яны хадзілі да гэтага участковага тэрапеўта час ад часу, вось, і да стаматолага, каб гэта не было праблемай хаця б. Давайте пагадзімся на тым, што уролаг гэта першы сябр мужчыны, асабліва пасля пэўнага ўзросту. Так, гэта все, калі што мы дазваляем, і мы за, і мы падтрымліваем, і мы гатовы на гэты час папрацаваць дзе-небудзь на вытворчасці, пакуль мужчыны будуць удзяляць увагу свайму здароўю і прыгажосці. Так. Пакуль вы сядзіце ў чарзе ў паліклініцы, мы са спадарняй Ірынай робім якасны контент. Таму трэба на гэты самы якасны контент падпісацца, паставіць лайкі, калакольчыкі і напісаць у каментарах, ці хочаце вы ў наступным выпуску пачуць вясёлую гісторыю, як я звадзіла спадарню Ірыну ў секс-шоп, калі яна апранула вышыванку і падбірала сабе пад строй пэўны атрыбут. Да, так было, все-таки было. Інстаграм уже паражаў, у вас таксама ёсць шанец. Дзякуй за прагляд, пабачымся і пачуемся. Пабачымся і пачуемся, мы прыйшлі надоўга і сур'ёзна, да пабачэння.